80 гадоў мінула, як адгрымела вайна. Яе удзельнікаў застаецца ўсё менш і менш. Толькі застаюцца запісы ад іх, успаміны пра баявыя дарогі. Цікавая спадчына такіх успамінаў сабрана ад нашага земляка Міхаіла Міхайлавіча Скарабагатага. Нарадзіўся 1 студзеня 1925 года ў вёсцы Мікалаеўшчына у простай сялянскай сям'і. Да 1939 года скончыў 6 класаў польскай школы, а затым прадоўжыў навучанне ў беларускай школе. Пасля яе заканчання працаваў шаўцом у Новым Свержані. У ліпені 1944 года, пасля вызвалення Стаўцоўскага раёна, Міхаіл Міхайлавіч быў прызваны ў рады савецкай арміі. Служыў на першым беларускім фронце, быў разведчыкам, прымаў удзел у штурме заслонаўскіх вышынь, за што ў далёкім 45 годзе атрымаў першую ўзнагароду медаль за адвагу. За ўдзел у ваенных дзеяннях Скарабагаты Міхаіл Міхаілавіч са студзеня па май 1945 года быў адзначаны 6 падзякамі. Ён прымаў удзел у вызваленні Варшавы, Лодзі, Познані. За ліквідацыю воражаў групіроўкі ў Познані атрымаў высокую ўзнагароду ордэн Чырвонай зоркі. Далей баі былі за Берлін, дзе Міхаіл Міхаілавіч і сустрэў дзень перамогі. Пасля заканчэння вайны яшчэ 4 гады служыў у радах савецкай арміі. У 1949 годзе вярнуўся ў родную вёску. Прыйшоўшы з арміі, адразу ж арганізаваў вёсцы Мікалаеўшчыны хату-чытальню. Нялёгкі жыццёвы шлях прайшоў ветэран, але нязменным заставалася адно – захапленне песні. Міхаіл Міхаілавіч быў адным з ініцыятараў стварэння ў вёсцы творчага калектыву «Коласавы землякі», якому ў 1990 годзе было прысвоена званне народны. Акрамя таго, Міхаіл Міхайлавіч быў ініцыятарам устанаўлення ў вёсцы помніка загінуўшым аднавяскоўцам. Зямны шлях Скарабагатага Міхаіла Міхайлавіча завяршыўся ў 2008 годзе, але памяць засталася ў помніку, песнях і светлых успамінах аднавяскоўцаў.